Вітаю цябе, мой маленькі сябра, і запрашаю у сённяшнім падарожжы паблукаць па адной з прагалінаў беларускага лесу у пошуках вушастай савы. Глядзі, вось прыгажуня сядзіць на дрэве. Зараз дзень, таму яна нерухомая, бы галінка. Калі надыдзе ноч, вушастая сава адправіцца на паляванне. Напэўна, ты ўжо здагадаўся, чаму гэтую саву назвалі менавіта так – вушастая. Правільна, на галаве ў яе ёсць вушкі. Але яны не для таго, каб слухаць. Гэтыя вушкі – перышкі, якія дапамагаюць саве адпужваць ворагаў у выпадку небяспекі. Пры гэтым у палёце сава прыціскае іх да галавы, і яны становяцца зусім нябачнымі. Яна шукае там грызуноў, насякомых і нават маленькіх птушак. Я не вельмі маленькая, але ўсё ж спаткацца з гэтай прыгажуняй не хацела б. Таму ціхенька паназіраем за ёй з-за дрэва і паслухаем, як яна крычыць. Сёння ты даведаўся аб яшчэ адным жыхары нашай краіны. Спадзяюся, гэтае падарожжа было для цябе цікавым. Да сустрэчы ў новай вандроўцы.